Герман, Що? що ти там робиш? Нічого. Нічого? Чому нічого? Нічого не роблю. Зовсім нічого? Ні. Зовсім нічого? Ні, я просто сяджу. Ти там сядиш? Так. Але що-небудь ти ж робиш? Ні. Про що думаєш? Ти ні про що. Было б файно, Герман, коли б ти сходив погулять. Ай, ні. Зараз куртку принесу. Ай, ні, дякую. Але без куртки холодно. Я не пойду гулять. Але ж ти хотів. Ні, ти хотіла, каб я пішов гулять. Я? Мне ўсё одно, ці пойдзеш ты гулять. Ну, добра. Я просто хотела сказать, что табе было б карысна сходить на вулицу. Так, корисно було б. Дык чаго ты хочаш? Я хочу тут посидеть. Не, ну ты можаш любога выбесіць. А, Спачатку ты хочаш гуляць, а потым не хочаш. То нясі куртку, то не нясі. Чаго ж ты хочаш? я хочу тут посидеть. І раптам ты хочаш просто сядзець. Чаму гэта раптам? Я з самого початку хотів просто посидеть. Сядзець? Я хочу посидеть і расслабиться. Калі ты хочаш расслабіцца, то чаму трындзіш са мной весь час? Усё, я молчу. Мог бы заняцца чымсьці, што табе падабаецца. Так, Чытаеш што? пакуль не. Дык пачытай. Пазней, можа пазней. Часопіс пачытай. Я б хацеў яшчэ крыху пасядзець. Прынесці часопіс? Не, шчыра дзякую. Можа, гаспадар сам сябе абслужыць? Я ўвесь дзень на нагах. Ты б мог падняцца і сам узяць сабе часопіс. Я пакуль чытаць не хачу. То хочаш чытаць, то не хочаш. Я просто хочу крыху пасядзець. Мог бы заняцца чымсьці, што табе падабаецца. Я гэта і раблю. Дык што ж ты тады ад мяне хочаш? Герман. Ты што, глухі? Не, Ніколі не робіш таго, што табе падабаецца. Цэлымі днямі сядзіш. я сяджу тут, бо мне гэта падабаецца. Во, яшчэ і бесіцца на мяне. Ды не бяшуся я на цябе. Дык чаму ты на мяне так крычыш? Я на цябе не крычу!